Вітаю! Знаходка ды нашая памяць. Гледзячы на яе, прыходзіць успамін, з кім мы ехалі ў вандроўку, якой яна была, блізкай на дзень, ці падначоўвалі ў гасцініцах або ў знаёмых. Аднойчы ты зазірнеш у той слоік ці ў бляшанку, дастаючы манеты ці крыжы, і ты прыйдзеш да высновы, што прыйшоў той час зрабіць чарговае пано. Пано знаходак часу, ці прысвечанае чалавеку, з якім цябе звязала кладашукальніцтва. Ты зробіш яго, як нечаканы падарунак, зрабіўшы капсулу успамінаў дзеля яго. Я абіраю дрэва пад алеяй. Спалучэнне натуральных матэрыялаў выглядае выразліва, заможна. Тэкстура дрэва падкрэсліваецца колерам алеі. Выходзіць на першы план малюнак валокнаў. Дрэва цямнее, выглядае сталым, пацертым часам. Дадаўшы каляровай фактуры на паперу, малюнак праходзіць праз пераўтварэнне ў старое, збуцвелае ці то фота, ці то ў старадаўні замалёвак. Наклады шанцуе не кожнаму, але і звыклыя знаходкі усцешваюць, даюць магчымасць згадаць прыемны момант вандровак, прыгод з прыяцелямі. Атрымалася апавяданне ці то пра знаходкі, ці то пра тое, што трэба падтрымліваць адзін аднаго, ці пра тое, што магчыма і цябе заказытае выцягнуць знаходкі са слоіка, жбанка, скрыні, ды даць часу на творчасць. Дзякуй за прагляд!